Чацвер 1 жніўня. Вітаю, шаноўнае спадарства. З вами Вітал Ціўчык, гэта Белсадзум. І сёння ў нас. Абмен зняволенымі між Захадам і Расеяй. Што зрабіць для вызвалення беларускіх палітвязняў? Затрыманне, пакаяннае відэа і канфіскацыя матацыклаў. Магілёўскія міліцыянты пакрыўдзіліся на жарты і накінуліся на маладых жанчын. Пагроза вялікай вайны. Прэм'ер Ізраілю звярнуўся са зваротам да грамадзянаў. ЗША, Нямецчына і Расея праводзяць абмен вязнямі. З расійскіх турмаў выпускаюць палітзняволеных, а з заходніх вязніцаў выходзяць на волю расійскія шпіёны. Ёсць інфармацыя, што ў гэтым абмене ўдзельнічае і рэжым Лукашэнкі. Сітуацыя выклікала шэраг заяваў ад прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў. Намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік НАУ Павел Латушка зазначыў, што без вызвалення беларускіх палітвязняў, як мінімум з гуманітарнага спісу, такі абмен не можа лічыцца справядлівым у дачыненні беларускай супольнасці. Сястра Марыі Калеснікавай Тацяна Хоміч выказала надзею, што беларусы таксама будуць у ліку абмененых. Яна назвала чаканы абмен своеасаблівай праверкай для беларускіх дэмакратычных сілаў. Сергей Навумчык, дэпутат Верховнага Савету 12-га склікання ад БНФ, зазначыў, што калі сярод вызваленых падчас абмену не будзе беларусаў, гэта пакажа сапраўднае стаўленне Захаду, кіраўніцтва ЗША і еўразвязу да беларускага народу. Спадарства, з намі на сувязі Тацяна Хоміч, сястра палітзняволенай Марыі Калеснікавай. Спадарня Тацяна, вітаю вас. Да, добрый день. Сёння у сувязі з тым абменам, які ажыццяўляюць Расея, Злучаныя Штаты, Нямецчына, відаць, рэжым Лукашэнкі там замяшаны, калі мы кажам пра справу Крыгера. Вы напісалі ў Фэйсбуку, што гэта такая праверка для беларускіх дэмакратычных сілаў наконт вызвалення палітвязняў. Патлумачце, калі ласка, для нашых гледачоў, ці ўвогуле тут ёсць нейкія шансы на тое, каб і беларусаў таксама вызвалялі? Я думаю, что в этой ситуации как раз шанс обозначился в тот момент, когда все-таки стало известно про задержание немецкого гражданина на территории Беларуси. И особенно учитывая эту ситуацию, как быстро развивались события и применение к нему высшей меры наказания. Но в том числе я считаю, что конечно, такие обмены, да, то, что происходит сейчас, это очень сложный процесс, который занимает, на самом деле, возможно, не месяцы, а где-то, может быть, и годы. Да, потому что из разных источников, да, приходит информация о том, что очень много стран задействовано, ряд шпионов, которые были осуждены несколько лет назад и, например, находятся в тюрьмах США, те, кто были задержаны в России, в том числе там американский гражданин и так далее, тоже задержаны долгое время назад. Российские шпионы на территории Словении, например, да, то есть такая на самом деле сложная схема. Я скажу, конечно, я не эксперт в переговорах, да, но в целом видно, что для такого обмена информацией, для того, чтобы эта сделка состоялась, конечно, это занимает очень много времени и усилий. И в этой ситуации я считаю, что тут вопрос не только, можно ли было белорусам попасть в эту сделку, да, то есть в какой-то вскочить в последний вагон, но на самом деле та работа, которая проводилась в последние годы, и то, что те посылы, те месседжи, которые от белорусских демократических сил слышали наши западные партнеры, в том числе и Германия, в том числе и США. И я считаю, что все-таки в этой ситуации у нас были шансы. Скажу, по немецким медиа очень активно там обсуждалось именно освобождение российских политзаключенных. И тут вопрос, почему российские политзаключенные туда попадают, а белорусские политзаключенные, даже не было упоминаний об этом, да, то есть даже на таком уровне. И не говоря уже, да, о белорусских медиа в других странах. Поэтому, мне кажется, это вопрос, опять же, ко всем нам, да, и не только к лидерам движения. Это вопрос ко всем нам, белорусам, делаем ли мы достаточно, и в том числе и в Германии, и в других странах, чтобы голос белорусов, белорусских политзаключенных звучал.
Спадарня Тацяна, у своїм дописі ви так трошки, дазволю собі таку виснову. Моцна критикуються нават дэмакратычныя сілы, гаворыце пра тое, што вось яны ўвесь час сказалі пра безумоўнае вызваленне, што, маўляў, трэба паднаціснуць, дадамо ціску, рэжым рухне. Гэта я вас таксама цытую. І што, так як вы сказалі, што такія угоды плануюцца месяцамі, калі не гадамі, а таму ўсе лісты і званкі ў апошнія дні ў адрас нямецкіх палітыкаў, паходы на Еўрарадыё, ўсё гэта не ў разлік. Але мы ведаем, што ў аб'яднаным пераходным кабінеце, напрыклад, вось ёсць Ольга Гарбунова, якая профільна таксама займаецца пытаннем вызвалення палітвязняў, аднак пакуль няма ніякіх вынікаў, няма. На вашу думку, ці тут ўсё ж такі проста, не ведаю, праца на нас, беларусаў, няправільная нейкая, ці ўсё ж такі проста няма нейкіх рычагоў вызвалення палітвязняў, ці проста рэжым не жадае ніяк прыслухоўвацца да нейкіх прапановаў? Я считаю, что в целом, наверное, результат, можно говорить уже о том, что результат есть. Мы, конечно, не знаем наверняка, да, что стало причиной освобождения. Уже как минимум 19 политзаключенных в начале июля стало известно, да, 18. Позже был освобожден политик Николай Козлов. Это как минимум то, о чем мы знаем. И то есть, возможно, да, то есть тут можно предполагать, мы не знаем, то есть какой, на самом деле, что стало причиной, здесь есть разные предположения, да, но оказывается, что возможно, да, то есть освобождение политзаключенных все-таки возможно. И это очень хороший знак, я считаю, для нас всех. И здесь вопрос, как мы будем дальше действовать. И лидеры, и другие активисты, и правозащитные организации. И вопрос, опять же, той позиции, которая существует, да, и в офисе, кабинете, в Координационном совете и так далее. Та позиция, которая транслируется нашим западным партнерам об освобождении людей. Я очень часто слышу о том, что на самом деле эти посылы, эти месседжи, они, как бы так сказать, они не конкретные. Так, вопрос как бы ставится, так освобождать людей или нет. Пытаться ли каким-то образом взаимодействовать, да, коммуницировать это с белорусским режимом. И с моей точки зрения, то, о чем я говорю, мне кажется, очень давно, на самом деле уже, наверное, несколько лет, что этот вопрос должен, в принципе, вопроса не должно стоять. Скажу, что и мои западные коллеги и активисты, и в том числе и политики, на самом деле у людей возникает вопрос, а почему вообще этот вопрос стоит, когда идет вопрос фактически от человеческой жизни. И здесь не может быть никаких как бы каких-то условий, да, на самом деле. Здесь не может быть стоять вообще такого вопроса, бороться за человеческую жизнь или нет. Особенно в ситуации, когда сейчас мы видим, что люди не выдерживают, люди умирают в тюрьмах, очень у многих развиваются серьезные заболевания. И речь как минимум, да, идет о 35 человеках, политзаключенных с сложными заболеваниями, онкологическими, это около 10 человек, людей, у которых срочно необходима трансплантация разных органов, у кого отсутствуют конечности и так далее, люди с ментальными и психическими заболеваниями. И это только самые критичные случаи, которые фактически человек может умереть в любой момент. Но есть еще многие другие тоже с заболеваниями. И ясное дело, что каждый день, проведенный в тюрьме, только укорачивает жизнь и как бы повышает вообще риск. И вопрос в том, что каким образом, да, это коммуницируется всеми демократическими силами. И эти посылы, месседжи, они не звучат достаточно конкретно. Поэтому я считаю, что как раз то, на что направлена должна быть сейчас деятельность и всех демократических сил, спустя 4 года в преддверии выборов, президентских выборов в 2025 году. Плюс нужно не забывать, что сейчас очень сильно будет меняться вообще геополитическая обстановка, будут идти переговоры по Украине. И нам нужно самим, на самом деле, понять и сформулировать какую-то позицию и дальнейшие шаги, как нам в этой ситуации, сложной ситуации, обеспечить освобождение людей. И мне кажется, что именно в эту сторону нам необходимо всем думать, да, необходимо обсуждать и переходить к каким-то решениям.
Возможно, там для кого-то они покажутся радикальными, да, но здесь вопрос стоит, опять же, вопрос жизни и смерти. И это то, что мы можем сделать. Именно посмотреть на всю картину целиком и понять, даже если в этой ситуации, да, не будет смены режима, как мы видим, скорее всего, да, Лукашенко будет переизбран на сфальсифицированных выборах, он будет переизбран. Как нам добиться освобождения людей, чтобы люди хотя бы выходили на волю? Спадарня Тацяна, вялікі вам дзякую за гэтую размову. З намі на сувязі была Тацяна Хоміч, сястра палітзняволенай Марыі Калеснікавай. Валер Сахашчык заявіў пра свой выхад з аб'яднанага пераходнага кабінету. Цягам 2 гадоў палітык быў прадстаўніком у абароне і нацыянальнай бяспецы. У адмысловым відэазвароце Валер Сахашчык распавёў, што офіс Святланы Ціхановскай, цытата, не разумеў спецыфікі ягонай працы. Я был очень сильно разочарован, наблюдая, как люди, с которыми еще вчера мы спокойно договаривались, сидя за одним столом, вдруг стали конкурентами и практически врагами. Я не знаю, в чем настоящая причина. Может быть, в ограниченности финансовых ресурсов, которые трудно поделить на всех. Я никакой помощи от кабинета не получал, за исключением информационной поддержки. Я всегда был финансово самостоятельным. Сёння, 1 жніўня, сайт Белсату часова прыпыняе працу праз тэхнічныя праблемы. Мы стараемся паўплываць на гэтую сітуацыю. Сачыце, калі ласка, за нашымі старонкамі ў сацыяльных сетках, дзе мы будзем штодня публікаваць для вас матэрыялы. А пакуль прапаноўваю паглядзець агляд навінаў з Беларусі і замежжа. Магілёўскі суддзя Дмітрый Крэнджыеўскі прысудзіў 2 былых журналістаў да калоніі. Паводле тэлеграм-каналу myday.тым Алесю Сабалеўскаму прызначылі 4 гады зняволення, а Яўгену Глушкову 3 гады. Палітвязняў затрымалі летась 12 снежня. Абодвух судзілі паводле артыкулаў аб стварэнні экстрэмісцкага фармавання або ўдзеле ў ім, а таксама аб удзеле ці рыхтаванні грамадзяніна Беларусі да ўдзелу ў ваенных дзеяннях на тэрыторыі замежнай дзяржавы. Міністэрства аховы здароўя фіксуе ў Беларусі анамальны рост колькасці кляшчоў. У 1,5 разу больш, чым летась. У лідарах паводле колькасці укусаў і выпадкаў інфікавання энцэфалітам Гарадзеншчына. Там за паўгода колькасць людзей, якія звярнуліся па дапамогу пасля кантакту з кляшчом, павялічылася амаль на траціну. Сёлета на Гарадзеншчыне па медычную дапамогу пасля укусаў кляшоў звярнуліся ўжо больш за 2000 чалавек. 4 адміністратыўныя пратаколы і канфіскацыя транспартных сродкаў. Такая кара спасцігла 2 жанчын, якія ездзілі па Магілёве на матацыклах у ты-шортках з надпісам «Мілфіцыя». На пакаянным відэа жанчыны кажуць, што яны мотааматаркі і здымаюць гумарыстычныя відэа ў тык-току. Ты-шорткі матацыклісткі набылі ў звычайнай краме. F-16 ва ўкраіне. Пра гэта міністр замежных справаў Літвы Габрыэлюс Ландсбергіс Жамкальніс напісаў у сацсетцы X. Афіцыйны прадстаўнік ЗША на ўмовах ананімнасці заявіў агенцтву Reuters, што перадача знішчальнікаў завершаная. Усяго Данія паабяцала перадаць 19 самалётаў, а Нідерланды 24. Абедзве краіны былі рухальнымі сіламі міжнароднай кааліцыі для перадачы ўкраіне F-16. Нарвегія таксама заявіла, што дасць Украине 6 знішчальнікаў. Вроде идет, там есть кто-то. У расійскім ніжнім Тагілі абрынуліся 2 пад'езды шматпавярховага жылога дому. Прычынаю здарэння Міністэрства надзвычайных сітуацыяў Расіі называе выбух газу. Разбураныя каля 15 кватэраў. Пажарнікі і ратавальнікі вядуць разбор завалаў. Пацярпела сама меней 7 чалавек. Сярод іх 5 дзяцей. МНС Расіі адзначае, што колькасць пацярпелых можа вырасці, бо пад заваламі застаюцца людзі. Наперадзе цяжкія дні. З такой прамовай да грамадзянаў звярнуўся прэм'ер-міністр Ізраілю Беньямін Нетаньягу. Армія краіны чакае ўдараў ад Ірану пасля ліквідацыі ў Тэгеране кіраўніка палітбюро Хамасу.
Духоўны лідар Ірану Аяталлах Хаманеі загадаў нанесці ўдар па Ізраілю ў адказ на забойства кіраўніка тэрарыстычнай групоўкі Хамас Ісмаіла Ганіі ў Тагеране. Пра гэта напісала амерыканская газета «Нью-Йорк Таймс», спасылаючыся на ананімных афіцыйных асобаў Ірану. Выданне паведамляе, што не выключаны супольны напад на Ізраіль з тэрыторыі адразу некалькіх краінаў, магчыма, з Лівану, Йемену, Сірыі ды Іраку. Вайсковая аперацыя, хутчэй за ўсё, можа пачацца не раней за вечар пятніцы, калі павінен сказаць прамову кіраўнік ліванскай праіранскай групоўкі Хізбула шэйх Хасан Насралла. У сваю чаргу прэзідэнт Ірану Масуд Пезешкіян напісаў у садсетцы X, што ягоная краіна будзе абараняць сваю тэрытарыяльную цэласнасць і, цытата, прымусіць захопнікаў тэрарыстаў шкадаваць пра свой баязлівы ўчынак. Спадарства, з намі на сувязі гісторык і палітолог Александр Фрыдман. Спадар Александр, вітаю вас. Вітаю, добрый дзень. Вось пачулі мы прэм'ер-міністра Ізраіля Беняміна Нетаньягу, які заклікаў сваіх суайчыннікаў рыхтавацца да цяжкіх дзён. На вашу думку, што можа адбыцца ў бліжэйшы час? Чакаецца перш за ўсё з ізраільскага боку адказ, які будзе, напэўна, ад Ірану і не толькі ад Ірану. Магчыма, гэта будзе нават супольны адказ Ірана і ягоных хаўручнікаў. І ўжо была інфармацыя пра тое, што іранцы гэты адказ рыхтуюць, і гэта, магчыма, будзе нават прамы ўдар па тэрыторыі Ізраілю. Так што сітуацыя застаецца напружанай, і пагроза вялікай вайны на Блізкім Усходзе яна насамрэч прысутнічае. Выданне The New York Times з пасылкай на свае крыніцы кажа, што не выключаная сумесная атака з тэрыторыі адразу некалькіх краінаў. Гэта не толькі з Ірану, але Лівану, Йемена, Сірыі і нават Ірака. Ну, вось гучыць як нешта такое, што рыхтавалася ў 67-м годзе, так, калі рыхтавалася вялікая атака на Ізраіль, аднак Ізраіль папярэдзіў і сам як бы контратакаваў, можна сказаць, прэвентыўна сваіх суседзяў. Сітуацыя насамрэч, канешне, такая вельмі напружаная і складаная, і падабенства з ранейшымі войнамі, якія прывялося весці дзяржаве Ізраіль, таксама прысутнічае. Зараз, канешне, Іран выступае ў якасці галоўнай, так бы мовіць, сілы, якая супрацьстаіць Ізраілю, але адрозненне ўсё ж такі пэўна ёсць. У 67-м годзе і потым у 73-м годзе арабскі бок, Іран тады не ўдзельнічаў у гэтых войнах, і ён сапраўды жадаў, у Ірана нават былі досыць добрыя адносіны з Ізраілем у тыя часы. А вось арабскі бок, асабліва Егіпет, Сірыя, яны жадалі Ізраіль перамагчы, яны жадалі гэтай вайны, яны жадалі гэтага супрацьстаяння ў 67-м, 73-м годзе. Зараз усё ж такі сітуацыя выглядае трошкі інакш. Іран не зацікаўлены ў вялікай вайне. Ізраіль таксама не зацікаўлены ў вялікай вайне. Але адначасова логіка блізкаўсходняя, яна досыць простая. Іран атрымаў адчувальны ўдар. Гэта не толькі знішчэнне Ісмаіла Ханіі, які быў фактычна узначальваў палітычнае крыло Хамаса, якое працуе на карысць Ірану. Пытанне хутчэй у тым, што гэта адбылося ў самім Тэгеране. Гэта такі вельмі моцны і непрыемны крок для Ірана. І тут Іран, каб не выглядаць слабым, мусіць нейкім чынам адказаць. Ну, вось зараз іранцы ў такім пэўным шпагаце. Яны рыхтуюць адказ, але адказ з іх пункта гледжання павінен быць такім, каб Ізраіль не адказаў у адказ і каб уся спіраль канфлікту не толькі ў выніку, каб яна не ўзмацнілася і не выбухнула. Разам з тым, на вашу думку, наколькі ўвогуле Іран, а таксама тэрарыстычныя групоўкі Хамас і Хізбула здольныя нанесці некую шкоду Ізраілю? Мы ведаем з досведу, што гаврэйская дзяржава адбівалася не раз ад мацнейшых колькасна мацнейшых краінаў, колькасна мацнейшых войскаў. Тут усё ж такі падаецца, што таксама Ізраіль мае гэту тэхналагічную перавагу, і ўсё ж такі за Ізраілем таксама стаяць Злучаныя Штаты. Гэта ўсё так, тут і тэхналагічная перавага, і якасць арміі, безумоўна, якасць зброі, падтрымка Злучаных Штатаў. Ну, не трэба забывацца яшчэ пра адзін важны фактар — ядзерная зброя, якая ў Ізраіля прысутнічае, які Ізраіль афіцыйна гэта не пацвярджае, але вядомая ж формула былога прэм'ер-міністра з дзяржавы Ізраіль Голды Меір, якая казала: у нас няма ядзернай зброі, а калі патрэбна, мы яе выкарыстаем. Вось, прыкладна так, калі я не
памыляюся, гучалі яе словы. То бок нанесці стратэгічную паразу Ізраілю гэтыя краіны, Іран і хаўруснікі Ірану яны не ў стане. Але ўсё ж таки у іх таксама ёсць пэўная ваенная моц і прычыніць сур'ёзную шкоду Ізраілю яны, канешне, могуць. Усе гэтыя падзеі адбываюцца вельмі, можна сказаць, здалёка тэрытарыяльна ад Беларусі. І у мяне вось такое пытанне, наколькі ўвогуле яны могуць паўплываць на падзеі ў нашай краіне. Можа быць ускосна, калі кажам увогуле пра канфлікты на Блізкім Усходзе. Не раз аналітыкі звярталі ўвагу, што Захад, можа, больш таксама удзяляе, так сказаць, сваю ўвагу таму, што там адбываецца, чымся, напрыклад, у нашым рэгіёне, ў прыватнасці вайне ва ўкраіне. Ну, калі мы сапраўды ўявім, што будзе вялікая вайна супраць Ізраіля паміж Ізраілем і Іранам, і яна будзе весціся працяглы тэрмін, то, канешне, яна адразу стане прыярытэтам знешнепалітычнай як для еўрапейскіх краінаў, так і для Злучаных Штатаў. І на дапамогу і падтрымку ўкраіне гэта паўплывае досыць адмоўна. Таму Расія ў пэўным сэнсе ў гэтай вайне і зацікаўлена, і розныя палітычныя дзеячы ў Расіі выказваюцца досыць адкрыта, што было б добра, каб там было сур'ёзнае супрацьстаянне, тады Расіі будзе лягчэй працягваць сваю справу ва ўкраіне. Што ж тычыцца рэжыму Лукашэнкі, то яму прыйдзецца, калі сапраўды будзе вялікая вайна, яму трэба будзе вызначыцца. Паводзіць сябе рэжым пакуль досыць асцярожна. Канешне, сімпатыі хутчэй на баку Ірана і палестынцаў, і гэта бачна ў беларускай дзяржаўнай прапагандзе, але ўсё ж такі такога агрэсіўнага характару у адносінах да Ізраіля, у адрозненні нават ад расійскай прапаганды, беларуская дзяржаўная прапаганда не мае. Там усе гэтыя антыізраільскія наратывы яны прысутнічаюць, але маюць такі досыць стрыманы характар. То бок Лукашенко не жадае сур'ёзна сварыцца таксама з Ізраілем, але калі ўсё ж такі будзе вялікая вайна, то тут яму прыйдзецца вызначыць і вырашыць і падтрымаць, напэўна, Іран і хаўруснікаў Ірана больш сур'ёзна. Мы бачым таксама, як Іран падтрымлівае Расію ў агрэсіі супраць Украіны, калі гаворым пра нават гэтыя дроны, шахеды і гэтак далей. У выпадку, вось вы кажаце, калі Іран распачне вялікую вайну на Блізкім Усходзе, вы лічыце, што ў сваю чаргу Масква таксама падтрымае Іран, будзе актыўна падтрымліваць і, адпаведна, як вы кажаце, рэжым Лукашэнкі будзе вымушаны вызначацца? Думаю, што будзе падтрымліваць, бо гэта ў інтарэсах. Па-першае, Іран – гэта партнёр Расіі. І страціць такога важнага партнёра, нейкія турбулентнасці ў Іране, а ў Іране ж сітуацыя палітычная досыць хісткая. Іранскі рэжым чаму не жадае ісці на вялікую вайну? Ён не ведае, чым гэтая вайна можа ўнутрыпалітычна абярнуцца, асабліва ў выніку паразы. То бок гэта, канешне, будзе ў інтарэсах Расіі гэты рэжым стабілізаваць і гэтаму рэжыму дапамагчы. Іншае пытанне, што тут сапраўды Расія ўжо для Ірана можа зрабіць. Мы ж бачылі, што зброя ідзе ў адваротным накірунку, не з Расіі ў Іран, а з Ірану ў Расіі. Так што, напэўна, у сённяшніх умовах Расія не так шмат можа Ірану і прапанаваць у ваенна-тэхнічным сэнсе. Але палітычная падтрымка, яна, канешне, будзе. І палітычная падтрымка будзе таксама і з боку рэжыма Лукашэнкі. Рэжым Лукашэнкі, ён паводзіць сябе адмыслова стрымана. Імкнецца не выказвацца. Вось зараз нават тое, што мы зараз назіраем. І падзеі ў Ліване, і забойства Хані ў Тэгеране. Няма нейкай афіцыйнай пазіцыі беларускага МЗС. Беларускі МЗС, у адрозненне ад сваіх расійскіх калегаў, на гэты конт не выказаўся. Калі ўсё ж такі будзе сапраўды вялікая вайна, тут трэба будзе беларускаму боку таксама вызначыцца і заняць адпаведную пазіцыю. Дзякую вялікі за гэтую размову. З намі на сувязі быў гісторык і палітолог Александр Фрыдман. А цяпер яшчэ адна тэма. Дабу і Балу. Гэта чорныя мядзведзі, якіх выратавалі ад браканьераў у Пакістане. Працаўнікі службы аховы дзікай прыроды змясцілі касалапых у цэнтр для жывёлінаў Ісламабаду, адзіную ў сваім родзе выратавальную установу ў краіне. Цяпер мядзведзям нічога не пагражае, яны адпачываюць і атрымліваюць асалоду ад спакою. Кадры пакістанскіх чорных мядзведзяў вашай увазе.
Дзякую, што былі з намі. Свабоды і міру вам.